Кніга, якая прэзентуецца сёння ў Доме літаратара, называецца «Без айчыны». Назва кнігі вызначае яе змест ці, наадварот, змест вызначыў назву кнігі. Правесці сённяшнюю прэзентацыю мне будуць дапамагаць, зрэшты, не дапамагаць, а проста праводзіць разам са мною Александра Канафальская. Гэта карціны. Яна ж з'яўляецца аўтарам мастацкага афармлення кнігі. І Зміцер Дуганаў. Музыка на тангу. Я нават не ведаў, што ёсць такі беларускі інструмент. Пачну я прэзентацыю з верша «Айчына», які з'яўляецца як бы кантрапунктам да асноўнага твору кнігі «Без айчыны», паэмы «Каляды». У музыцы кантрапункт — гэта нота супраць ноты, правда? Слабая супраць моцнай, моцная супраць слабой. Чым вельмі любіў карыстацца Бах, адсюль вось гэтае нябеснае напружанне ў ягонай музыцы. А ў паэзіі гэта слова супраць слова. І верш «Айчына» як бы супярэчыць паэме словам супраць слова. Айчына. І любоў, і надзея, і вера прамінаюць, а лёс не мяне. Зноў я ў пастцы, нібыта на звера, час паставіў яе на мяне. Пастка лязгнула ўсімі замкамі, жорсткай сілай жалеза ўсяго, як я жылы не рву. Я ў капкане, мне не вырвацца з болю майго. Я адгрыз перабітую лапу, але боль не адгрыз, ён злавіў мяне там, дзе ад болю я плакаў, там злавіў, дзе ад болю я выў. Не знаходзіў збавення нідзе я і парваў, калі жылы напруг, ланцугі і любві, і надзеі. Ды застаўся айчыны ланцуг. Я трываў з ім усе мае болі, гэтак звыкся, так зжыўся я з ім, быццам быў ён не знакам няволі, а святым абярэгам маім. Да крыві націраючы шыю, ён цягнуўся за мною праз лёс, і я чуў толькі тое, што выю, і туманіўся зрок мой ад слёз. Дзе б ні бег я, звінеў у тумане амулет мой, ланцуг абярэг, ад сябе не ўцячэш, ты ў капкане, лапа ў пастцы, куды б ты не бег. Дзе б ні быў ты, крывёю ты дома, на зямлі, прад якой у даўгу, і хімеры айчыны, фантомы пульсавалі ў маім ланцугу. Як я верыў фантомам, хімерам, хоць крычалі ўсе болі: «Не вер!» Звер тады называецца зверам, калі ён не прыручаны звер, калі ён не служыў, не належаў нікому за грошы ці так. І ў трызненнях, у снах і відзежах я ўгрызаўся айчыне ў гарляк. У пасцелі, за нучы кудзелі, у дзіцячай калысцы маёй мы ў абдымку смяротна хрыпелі, у абдымку сцякалі крывёй і кідаліся ўсе яе суддзі, каты ўсе на мяне аднаго. А яна раздзірала мне грудзі, прыпадала да сэрца майго. Мы сябе ўжо жахаліся самі, двух звярух з адным сэрцам на двух. Але сны заставаліся снамі, ланцугом заставаўся ланцуг. І наважаны ім на ўспаміны, на калыскі, магілы, руіны, на фантомы, хімеры любві. Ланцуговы сабака айчыны, я лізаў яе рукі ў крыві. Мяне ў Бога вымаліла маці і казала маці немаўляці: «Не цябе, сынок, я нарадзіла, а таго, што ў Бога папрасіла». І я думаў: калі так, тады папрасі ты, маці, праз гады Бога, чыйго семя я з'явіўся, каб яшчэ я ў змяі нарадзіўся. Папрасі, каб я з'явіўся змеем, што ў змяіным свеце жыць умее. Апошні паэт. Ён нарадзіўся на белы свет пад канец стагоддзя і тысячагоддзя. Ягоны хросны выкінуў партбілет у навакольнае асяроддзе. На хрэсьбіны пасцялілі белы абрус, а пасярэдзіне чырвоная стужка, і ён закрычаў: «Жыве Беларусь!», калі маць яго, накарміўшы, загушкала. Быў ягонай чытанкай Масей Сяднёў, плюс эсэмэскі і абрэвіятуры. Не ў школу пайшоў ён у 7 гадоў, а на свой першы мітынг супраць дыктатуры. Ні школа, ні вуліца яго не разбэсцілі, ён у сэрцы спяліў да Зянона павагу, і 17 гадоў ён 7 сутак адбыў на Акрэсціна, а ў 18 быў выпраўлены на грант у Прагу. Не паспеў ён стаць ні п'янтосам, ні валацугам, ні сексотам, як бацька, ні бамжом, як старэйшы брат, і калі прагрымеў ягоны цягнік над Бугам, ён нават не азірнуўся назад. Яму плакалі ўслед берасцейскія вербы. Белая вежа нема крычала ўслед, а ён смяяўся ў будучыню, дзе ніхто не ведаў, што ён апошні беларускі паэт. Давайте ў канцы это ўсё складём. Яшчэ нічога не было, а ўсё ўжо сталася. Дрыготка, як па вадзе азяблай лодка завеславала, паплыло. Такое ў лодцы той са мной, што невыносна, немагчыма. Адна айчына за плячыма і анікога за спиной. На рабіне золак стыне: «Верабейка, як жывеш? Што ты робіш на рабіне, як рабіны не дзяўбеш? Верабейку на мякіне чык-чырык не правядзеш. Што ты робіш на чужыне, як жывеш і сэрца рвеш? Як няма на ёй нічога, да чаго душой прывык? Верабейка, птушка Бога, скок ды скок, чырык, чырык». Калі слухаць і слухаць, як выюць за кратамі ветер са снегам, як у форцы звініць і звініць зледзялелае шкло, можна ўспомніць варагаў з хазарамі і печанегаў, шмат чаго, што мінула. Нібы не было. Можна ўспомніць Афіны і Рым і падумаць пра рымлянак, пра гетэр. Не хапае за кратамі рымскіх гетэр. Але ўспомніўся мне воўк у лесе зімовым пад рымцелямі, як, унюхаўшы пах чалавечы, ашчэрыўся звер. Не таму, што галодны, я бачыў па бруху, наеты, ён да логвішча ішоў, і не быў я ў патрэбу яму. Але пах, які вычуў, ён быў не звярынага свету. Воўк учуяў турму. Можна ўспомніць, калі зазвініць кабяжамі адліга і за кратамі ценькне вяснова на раніцы птах, як ашчэрваўся свет на Хрыста і на Марціна Лютера Кінга, на любога і кожнага, хто чалавечынай пах. Можна ўспомніць, але у ваўчыных вачах не пра тое. Скрозь прапахла зямля потам, брудам, мачою, крывёю ад Афінаў, Рыма і да Калымы. Ды ніхто і нішто ў гэтым свеце не пахне турмою. Толькі мы. Гэтая кніжка пісалася як бы ў працяг кнігі, якую напісаў я у внутренней турме КДБ, якая называлася, кніга называлася «Лісты на волі». Я хочу зараз прачытаць невялікі ўрывачак з той паэмы, бо гэтая паэма звязаная і з кнігай «Без айчыны», і з паэмай пра айчыну. Цяпер, калі ты не са мной, не на плячы маім, не побач, з турмой я засынаю ў поўнач і прачынаюся з турмой. З турмы ў турму пішу лісты, каханая моя, святая, і што не прачытала ты, турма ўначы са мной чытае, збірае ўсе да аднаго мае маленні, таямніцы, і тое сніць са мной, чаго табе ніколі не прысніцца. Я цалаваўся з ёю ў сне, яна ў маіх абдымках спала. «Ты закахаешся ў мяне», турма мне горача шаптала, і не было такога сна, каб у якой нары ваўчынай табой не снілася яна і не была маёй жанчынай. У пошуках уцех начных яна мяне ва ўсіх эпохах цягала тайна па сваіх скляпеннях, сутарэннях, лёхах, і ўсё, што бачылі яны, і ўсё, што чулі сярод ночы, турма ў мае ўплятала сны, якімі засціла мне вочы. І голасам тваім турма, душу мне змучыўшы да болю, шаптала, што пішу дарма лісты з няволі ў няволю, ва ўсім падманка і падменка, яна спяшала ў сон хутчэй. І падала твая сукенка з яе аголеных плячэй. Каб мне табой да ранку сніцца, яна пярсцёнак залаты і залатыя завушніцы здымала, як здымаеш ты, і кожны жэст, як твой адзіны, і кожны рух яе такі, як плаўны, лёгкі, лебядзіны, лятучы ўзмах тваёй рукі. У скуры шоўкавай тваёй яна была, былі на ёй твае пагорачкі і лункі, і я падманваўся змяёй, адказваў ёй на пацалункі. Яна, як выціскала дух, пятлёю абвівала цела, і не адна з табою ўдзвюх маёй каханкай быць хацела. І блытаў я, не разбіраў яе, твае клубы і губы, і, чуючы твой голас любы, ад асалоды паміраў. І ў гэтай прорве асалоды нідзе. Не даставаў я дна і, прагнучы яшчэ свабоды, стаў забываць, на што яна. Паўзе па шкле, што раптам пачарнела, начны павук. На кожны рып напружваецца цела, на кожны грук. І замірае камера ў здранцвенні, і замірае камень у здранцвенні на ўскрык нямы. Тут некалі стралялі ў сутарэннях такіх, як мы. На теле нашем до хребта прокусы, у жилах кроплі стомленай крыві, апошнія на свеце беларусы памруць з малітвай: «Беларусь, жыві!» Але малітва мёртвых не ўратуе, не верне іх з нябытавых дарог, бо дзе і хто малітву чуе тую, калі паўсюль не беларускі Бог. Быць можа, ты вярнуўся ў бездань гэту і, можа быць, знайшоў, што там згубіў, і нават тых сустрэў, каго любіў, хто абдымаў цябе, кім дом твой быў сагрэты і кім ты ўратаваны быў, калі цябе бясследна бездань паглынала. Ты ўсіх знайшоў, і іх яшчэ нямала. Але яны не тыя, што былі. Розны лёс у лазы ў сухадоллі і каля вады. З глыбіні каранёў набіраюцца сілы галіны, зноў наш лёс на лязе, зноў крывавыя сцелем сляды па разрэзаным краі, па рассечаным целе айчыны. Зноў у сініх нябёсах чырвонага дыму клубы, зноў над безданню мы, зноў над прорваю шлях абрываецца, налятае віхура, выварочвае ветер дубы, а рачная лаза гнецца долу, але не ламаецца. А ні ветер яе, ні віхура не возьме на злом, нахіляецца долу яна, бы ў малітве манашка, лёгка гнецца лаза. Ды галіны адсекчы лязом, ці карэнні лязом перарэзаць, таксама не цяжка. Льне лаза да ракі і плыве разам з ёю цішы, да аблокаў, да неба, да Бога, у дзіцячым даверы, што не ўзлюбіць ён тых, хто з лазы выплятае кашы, і не дасць ім ляза, ні нажа ім не дасць, ні сякеры. Жывеш скрозь болі, роспачы, знямогі, каб прачытаць урэшце ў кнізе вет: убогі свет, калі народ убогі, народ убогі, калі убогі свет. І не змяніць закон спрадвечна строгі, як не змяніць рух зорак і планет, і хоць на небе абівай парогі, такі ж закон і той жа запавет. І калі ўжо нідзе няма збавення, калі як смецце свет цябе грабе, са свету выйдзі і ўвайдзі ў сябе, як у адзіны дом твой на зямлі, і пасялі ў ім гонар і сумленне, якія, як бяздомныя, жылі. Адзін для ўсіх закон быцця. Яго не скрэсліць і не сцерці. Няма ні смерці без жыцця і ні жыцця няма без смерці. І для людзей, і для звяроў напісаны закон прыроды: без ворагаў няма сяброў, і без турмы няма свабоды. На тым стаіць зямная цвердзь. А Бог з нябёсаў пазірае, як воля турмы разбірае. На тым стаіць зямная цвердзь, а Бог з нябёсаў пазірае, як воля турмы разбурае. Жыццё перамагае смерць. Ну і зараз я вам прачытаю паэму. Конечно, кніга эта нелёгкая, она и мне нелёгка далася. Шчыра сказаць, да нервовага зрыву. Ну, але што зробіш, калі ўсё так і ёсць. І выдумляць нешта такое, чаго няма, это, ну, не зусім сумленна ні ў адносінах да людзей, з якімі я побач, і ад якіх далёка, і ў адносінах да самога сябе. Каляды, у адрозненне ад назвы кнігі, ну, не нясуць у сабе каляднага зместу, ну, апроч пачатку, дзе адбываюцца нейкія такія калядныя дзеі, фантасмагарычныя, чароўныя, якіх не можа быць там у іншыя дні. Яна не пакідае мяне, я маю на ўвазе айчыну, якую, хоць яна стала турмой, я не ведаю, як разлюбіць, але і як зноў палюбіць, таксама не надта цямлю. У ноч калядную я не прыспаў вачэй. Каляды маладык кавалі ўсё танчэй, ноч знемагала, і займаўся золак на змену ёй, каб патушыць хутчэй нястерпнае святло каляных зорак. Нястерпнае святло каляных зорак на шкле в аконным макамі цвіло, а за вакном, адкуль святло плыло, да шыбін прыпадаў марозны морак, і ледзяныя губы грэў аб шкло. Ён ледзяныя губы грэў аб шкло і дыхаў так, што выстывала хата, і так глядзеў, нібы калядаў свята з бядой, з жалобнай весткаю прыйшло. У мораку ў вачах стаяла страта. У мораку ў вачах стаяла страта. Ён мёрзлай парай хукаў у кулак, малюючы на шыбе белы мак, як там таямнічы, як магічны знак, і мне усміхаўся морак вінавата, бо я той знак не разумеў ніяк. Так, я той знак не разумеў ніяк, таму чакаў падказу ці парады, варажбіту каляднаму не рады, бо нават пернік макавы не ў смак, калі варожыць морак на каляды. Калі варожыць морак на каляды, са стратою прарочую ў вачах, у хаце страх, клубіцца па кутах і шчэрацца з кутоў звяры і гады, і ў іх вачах таксама. Страты страх. Ва ўсіх, ва ўсім клубіцца страты страх. Мы ім глядзім адзін адному ў вочы і, прагнучы спасцігнуць знак прарочы, я ўсёй крывёй адчуў паганскі пах спрадвечнай варажбы каляднай ночы. С прадвечнай варажбою на каляды мне сняцца сны дзіцячае пары, калі ўсю ноч з Ярылавай гары каціліся па снезе зарапады слядамі, што пакінулі звяры, шляхамі, што праклалі нам звяры, пракраліся мы следам за звярамі у свет, дзе зажылі, як ліхвяры, звяроў назабіваўшы, і ў гары дым ад кастроў і зорны дым над намі. Пачаставаў ад пуза баль звяроў. Усё, што бегла, плавала, лятала, мы жэрлі, жэрлі, і было нам мала, і чвякаў, як адзін, мільярд ратоў і мерцвякоў зямля не накрывала, і мерцвякоў зямля не накрывала з 8 мільярдаў тых, хто нам у рот глядзеў з галечы, з немачы, з нягод, каго жыццё аберуч ледзь трымала, нібы апухлы з голаду жывот. Нібы апухлы з голаду жывот, зямля круглее зорак пасярод, у дыме крэматорыяў, і горкі плыве той дым з Дахау в Амсерфорт і захінае неба, засціць зоркі. Ён захінае неба, засціць зоркі над морам рыб, над пашаю быкоў, дзе сонцы згаслыя, як выбітыя коркі, засейваюць касмічныя пагоркі, дзе цемраць свету з чатырох бакоў. У цемры свету з чатырох бакоў віруе смерць, знішчаецца любоў, а дым глядзіць, а свет глядзіць на цемру летуценна. Яна, якой бы цёмнай ні была, да першага праменьчыка святла каляднай зоркі, вечная, нязменна. У зменах часу вечная, нязменна. Куцця каляды, поўны цудаў дом, ялінка, нацярушанае сена, накрытая бялюткім абрусом, заладкамі, мядовым абаранкам, стаўчоным макам. Божа, што за цуд? Як снег рыпіць, які марозны гуд над храмам, скуль вяртаецца світанкам пасля ўсяночнай паспаліты люд, і ўздоўж нябесных і зямных дарог ляцяць анёлы. Нарадзіўся Бог. Ляцяць анёлы, нарадзіўся Бог. Людзей, зайцоў, ваўкоў, лісіц, вавёрак. І спеў званоў лунае сярод зорак, што на зайчыны падаюць пагорак і кацяцца з яго ў ваўчыны лог. З калядамі працёк праз вокны морак і лёг на столь, і на ўсе сцены лёг. Ён лёг на столь, на сцены цьмяна лёг, праз вокны цёк і плыў цераз парог. Ён быў як дым, а голас быў каменны, і дымам тым ці голасам глухім узнёсся дах, рассунуліся сцены да небасхілу з зоркамі на ім. На небасхіле з зоркамі на ім людскія цені крочылі. Хто ў чым? У жоўтых скурах, чорных скурах, белых, мільёнамі па сцежках зледзянелых яны брылі, паўзлі з апошніх сіл і падалі за край, за небасхіл. За ценем цень, за край, за небасхіл плылі між дзір касмічных і свяціл, і кожны з іх маліўся, плакаў, енчыў. Рой чалавечы ува ўсёй пустэчы сусвету ён адзін. І больш такога Бог не ствараў, бо ён памылка Бога, якой не дараваў сабе Господь, бо правіць чалавекам стала плоть, часовае змясцілішча для духа, казаў мне дым, якога я не слухаў, бо стуль, дзе небасхіл, дзе край зямлі, дзе людзі ў цемру, у нябыт плылі, насустрач ім ляцеў з нябёсаў, насустрач ім ляцеў з нябёсаў зорных рой не людзей. У белых, жоўтых, чорных, бліскучых скурах эліпсы, шары круціліся, бліскучых скурах эліпсы, шары каціліся з нябесныя гары і клаліся на крэўскія загоны трохкутнікі, квадраты, пентагоны, дэльтоіды, кубовы прызмаў рой кружыўся над Ярылавай гарой, над крэвам і сусветам над усім. Люблю бываць у крэве, мовіў дым. Не раз у ім бываў я маладым, у тым шчаслівым часе, калі тут жылі багі паганскія. На скрут пайшоў той час. Даўно няма Сварога, Вялеса, Кона, Лады, Перуна, сышла ў нябыт сівая даўніна, няма на свеце Бога апроч Бога, адзінага святога, ад якога жыццё і смерць, наканаваны лёс. Шары, якія кінуў ён з нябёс, квадраты і кубы з міжзорнай прорвы, што гэта? Змена сутнасці і формы жыцця, цывілізацыя фігур геаметрычных, без ніякіх бздур, без вашай пыхі, гонару, апломбаў, шары, авалы, гексагоны, ромбы з далёкіх светаў, з нежывых планет, дзе створаны быў штучны інтэлект, які знішчыў там усё людское, простое, што, адпрэчыўшы святое, што даў ім Бог, жадалі людзі самі багамі быць. А для чаго багамі? Каб багадзець, каб жыць тлусцей, лацвей. І вынайшлі такое, што мацней за дух і плоть, што толькі чысты розум. І думалі, што будзе ён служыць, карміць, паіць. Адумаліся позна. Мацнейшы не слуга, тым больш, каб жыць, яму не трэба есці, піць, не трэба ні хаты, ні зямлі, а толькі неба, дзе толькі зоркі і дзе ён як Бог. Чаму ж людзей ад згубы не збярог сапраўдны Бог? Не ўбачыў ён падвох, грэх самагубства? Што ж без волі Бога бывае ў Божым свеце? А нічога не можа быць. Нагледзеўся Господь, як людзі ішлі вякамі плоть на плоть і дух на дух, як кроў лілі ракой, і як двурушнічалі, як адной рукой давалі, а другою забіралі, як дараваць ім Бога закліналі і грэбвалі ягоным: «Палюбі і не змані». Скрозь і заўсюды кралі, манілі, забівалі. Бачыць Бог, што ён трываў іх столькі, колькі мог, пакуль нарэшце ўцяміў, што памылка, што свет людскі падобны да абмылка, які лепш выкінуць, чым паміж рук лавіць. Тады ён і падумаў: як мне быць? Я іх стварыў, і што рабіць мне з імі? І сяк, і так ён з карою мудрыў і ўвёў іх у спакусу стаць такімі магутнымі, як той, хто іх стварыў. І гэтая спакуса іх згубіла. Хіба і нас рашыў ён спакусіць? Не можа быць, у скроні думка біла. Гасподзь не можа гэтак свет змяніць, каб замест нас квадраты ды авалы, дэльтоіды. Ён Бог, а не меняла. І ў цішы, што бывае прад навалай, пачуўся смех. У кожнага з людзей квадрат плячэй або авал грудзей. У нечым падабенства застаецца. Я ўпершыню пачуў, як змрок смяецца. Пачуўшы ўпершыню, як змрок смяецца, я смех сусвету ўчуў. Нікуды нам не дзецца ад жартаў цемры, спраўдзяцца яны для роднай і нероднай стараны. І ўсё ж у час, калі нас Бог пакіне, лепш дома быць, хоць дом, як на чужыне. Ключы ад твайго дома не ў цябе, і ў ім хто хоча скача, посуд б'е і рве ў шматкі сямейныя альбомы. Але дом твой, уся радня ў вакне, вунь брат, сястра. І я спытаў, як дома, чаму Гасподзь у нашай старане пачаў свой страшны суд? А чаму ж не? У вас не забіваюць, не крадуць, не парушаюць запаведзі Бога. Цёк ува мне атрутна, быццам ртуць, цямрэчы голас. Нават найсвятога айчыны не шануюць, на паказ павага і любоў. Вы дзеці здрады. Такога не стрываць было. Няпраўда! Айчына Маці Божая для нас, ускрыкнуў я, адчуўшы, як баляць у горле словы. Маці? Может, мать? Пытаўся морак з'едліва. І цёк з-за магераў пагорак у той бок, дзе за пагоркам воўчая лагчына, дзе на краёчку цемрадзі жанчыла стаяла з белым макам у руках, а каля ног яе клубіўся прах сварога, кона, перуна, ярылы. Вось лёс ваш, змрок сказаў, адны магілы. Нават багі памерлі. Прах ды пыл. Яны ўваскрэснуць. Не, не ўваскрасаюць забытыя, каго не памінаюць, а вы святых не помніце магіл. Дапамажыце. Жыць не маю сіл, сказала родным голасам жанчына з абрысамі знаёмымі. Адна я засталася ў свеце. Хто яна? Я ўспамінаў. Змрок нагадаў. Айчына. Не пазнаеш? Ёсць кроў зямлі ў матуль, і па крыві ёсць полькі, італьянкі, францужанкі, японкі ды гішпанкі. А гэта я не ведаю, адкуль і хто яна. Забыты калыханкі, забыты словы мовы векавой, той крэўнай спеўнай мовы, на якой яна пяяла калыханкі дзецям і на якой вучыла іх спяваць. Я замінаю ўсім на гэтым свеце. На свеце тым не буду замінаць, прамовіла айчына. І як ветер ад замка голас быў: Как знать, как знать, как знать, здесь Русь стоит и будет Русь стоять, равно на этом свете и на том, где мы, там Русь. И хоть потом, потом. Знаёмы голас. І ён крычаў, як птах, у сутарэннях замка па начах. Князь Курбскі, прывід князя, што з Масквы уцёк на паратунак галавы ад рускага цара. Сышла цароў пара, ды ўсё адно ён за свайго цара, хай нават за жахлівага Івана. Прымі мяне, Ярылава гара, укленчыла айчына. Як з туману, як з лесу, калі цемра ўкрые лес, паўсталі на гары Ярыла, кон Вялес, паганскія багі усёй гурбою, і ў кожнага ў руках быў белы мак, і белым стала неба над гарою, і ўспомніў я, што гэта даўні знак нябыту, цемры, вечнага спакою. Вы чулі? Я не цямлю ўжо сама, ці ёсць я тут, ці тут мяне няма. Тутэйшая. Што гэта за імя? Ці гэта назва, ці моя мянушка, ці гаспадыня я, ці ў нечым доме служка? Пыталася айчына. І багі укленчвалі прад ёю, як снягі, былі яны ўсе белыя, сівыя, а прывід князя крыкнуў: «Здесь Россия! Здесь был и будет русский дом!» Огнем по сэрцы паласнула, горкі ком у горле стаў. Той самы, што па страце, па смерці маці, тут, у роднай хаце, дзе ні падмурку з вечных валуноў, ні сцен, ні даху, дзе спакон вякоў усё, на чым стаіць жыццё, любоў, дзе ўсё цяпло жыцця, яе праменні, дзе ад стварэнні свету з даўніны яна, надзеі нашы і памкненні, яе праменні, нашых сцен бярвенні і нашага падмурку валуны. Ты помніш, як каціліся яны ва ўсе бакі, за сонца і за поўню, Ярылава гара спытала. Помніш ты слёзы першыя, свой першы смех, як высах першы дождж, растаяў першы снег, як ты праз тыя дождж і снег прабег, і як сказаў: «Калі не стане мамы, таты, але не я ў тым буду вінаваты, паляжа не на мне смяротны грэх». Так, помню. Што ж, ты хораша тады сказаў. І грэх цяперашняй бяды не на табе. Яго табе дарую, як сам сабе яго даруеш ты. Ці не даруеш ты сабе самому? Пустое, змрок сказаў. Апалыя лісты, пажоўклыя сямейныя альбомы. Пажоўклыя сямейныя альбомы, гартаю я. Тут чалавечы рой, забойцы з Мюнхена, бандыты з Аклахомы, гандляр з Ганконга, з Лондона герой вайны другой апошняй сусвет, з Лондона герой вайны другой сусветнай, не апошняй. З Расіі злодзеі і куртызанкі з Польшчы, распуснікі з Галандыі і Ганы, з Нью-Йорка і Стамбула наркаманы, п'янтосы з Вены, махляры з Афін, стваральнікі з самазабойчай зброі, натхняльнікі сусветнага разбою і кожны чыйсьці бацька, нечы сын і нечая дачка, чыясьці маці. А гэта я. Мне 2 гады. Я ў хаце, прывязаны за ножку пад сталом вяроўкай. Я адзін. Пусты ўвесь дом ад раніцы, бо маці ў полі жне, і бацька ў полі толькі на вайне. Бароніць лес наш, птушак і звяроў маіх, што пад сталом са мной багоў, Вялес, Ярыла тут і выразаны з дрэва з паўмесяцам і зоркай, гербам крэва, вярхоўны бог майго сусвету, кон. Сусвет мой пад сталом. Ён тут здавён, з пары, калі быў вырваны святлом з цямрэчыя. Цяпер за тым сталом, што да святла стаіць адным вуглом, другім канцом хаваецца ў цямрэчу, сумоўлюся з сабой я і пярэчу сабе самому. Больш няма каму, хіба што Богу. Я кажу яму, што калі б стаў я Богам, сам тады я б знішчыў свет. Бо гэта свет бяды. І Богам ён быў створаны дарма. А Бог мне кажа, што яго няма і што стварыць нічога ён не мог. Таму не мог і знішчыць, а нічога. Яго няма. І ўсё адно ён Бог. Няма на свеце Бога, апроч Бога. Няма на свеце Бога, апроч Бога. Ані свайго няма, ані чужога, ніякага, і ўсё адно ён Бог. А значыць, усё тое, што ён дзее справядліва. Ліхадзеі мы на зямлі. І заслужылі мы, каб ён пазбыўся нашай гурмы. Не тое, што ствараў ён чалавек. І як пачаў ён чалавечы век, так можа скончыць. Выпадковы госць у Божым свеце кожны, хто ў ім ёсць. З кім Господ і гасцінным можа быць, і выйсці госця можа папрасіць. Бо нічога, ён гасцям невінны. І не маліў бы са сваёй віной я ні пра што яго, каб не жанчына, што ўкленчыла ў малітве прад гарой, каб гэта не была моя айчына. І каб на дзень народзінаў да сына Бог не прыйшоў. І ўстаў я з-за стала каляднага. Господь, паміж добра і зла Ты пасяліў нас, між святлом і цемрай. На лобе Твайго Сына нашы церні і рукі нашы у Яго крыві. Я не прашу: даруй, але яві, не любоў, а толькі мудрасць Бога, калі нідзе не стане нічога апроч адной бясконцай пустаты, калі не будзе нас, кім будзеш ты? Не літасцівым станеш і не грозным. Перад табой ніколі штучны розум не ўкленчыць, каб прасіць цябе, маліць, каб жаліцца і каб цябе любіць ці ненавідзець. Хай ты нас прымроіў не тымі, хто мы ёсць. Ды ў чалавечым роі ты ўсё ж пчаляр, на пасецы сваёй ты Бог. А кім без пасекі ты станеш? «Што ты вярзеш?» — усклікнуў змрок. «Ты цяміш, што мелеш?» Усклубіўся ў змроку страх. З цярпення Бога вывесці не раю. Ён змрок. Але таксама пыл ды прах. Не дай згібець, прапасці, знікнуць краю бацькоў маіх, Чужой не запалі над намі зоркі, не згані з зямлі, палітай нашым потам і крывёю, прасіў, маліўся я, і ўсёй зямлёю, лагчынай воўчаю, Ярылавай гарою дыхнула крэва. Моўчкі слухаў Бог. «Царя проси, он так, как Бог, не строг», — гукнуўся прывід. «Дело тут такое, отдай царю, что скажет, остальное твое, коль не буянить дашь зарок». І зноў пачуў я, як смяецца змрок, як нехта рэзаў сук пілой тупою, ці хтосьці скуру ссохлую спароў. Ён змрокам быў. Ён быў царом цароў, але не Богам і не Божым сынам, які прамовіў: «Ойча мой, нявінна ні ў чым жанчына гэта. Забяры яе адсюль. Не дай счакаць пары, калі здабычай стане, паланянкай». І рушыў Бог да велічнай гары, што неба падпірала над крыўлянкай, адвечнаю ракой крыві і слёз, абняў жанчыну, што прад ёй стаяла, падняў з каленяў, на вяршыню ўзнёс. І недзе між аблок яе не стала. Як яна, Вялес, Ярыла, кон, нібы паветрам сталі ў паветры. Відзе ж, думаў я, трызненне, сон, айчына і багі, як прах, як пыл на ветры, на скон, на скон, на скон, на скон, на скон. Праклён, як громам скаланула нетры, агонь пацёк з Ярылавай гары, і чорныя ўсклубіліся вятры, самі сабе насустрач, наўздагон, самім сабе, па ўсім па белым свеце, і чуўся чорны крык скрозь чорны ветер: «Праклён, праклён, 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 праклён!» Не родныя былі ў айчыны дзеці, не Божыя, таму і прадалі. Крычала цемра, і вятры мялі. Крычала цемра, і мялі вятры. Гэй, птушкі, рыбы, гады, гэй, звяры, дзе жыць нам без айчыны? Я пытаў, маўчалі ўсе, і толькі змрок паўстаў над нематою. І азваўся змрок: «Жывіце там, дзе не патрэбны зрок. У цемрадзі, сляпому я айчына». Ён так глядзеў пустэльнымі вачыма, як зеўрыў на мяне ваўчыны лох. «Жыццё пражыў ты коратка, нішчымна, а я доля ў вечнасці парог», узняўся ганарліва змрок і лёг на лог і на гару, на цэлы свет, дзе я шукаў між зорак і планет, сярод такіх зямля іголка ў стозе, лятучая пылінка пры дарозе, айчыны след. Прад ёй ці ў даўніну, ці ў будучыні палягла дарога. Як без айчыны нашу старану нам называць? Пытаўся я ў нікога, бо ўжо баяўся запытаць у Бога, у змрока, у вятроў, што ўсё мялі, і голас быў з нябёс і з-пад зямлі: «Вы за айчыну кроў не пралілі. Праліце за яе хаця б адну крывінку, і айчыну вам верну». Ён клікаў на айчынную вайну. І каб Крывёй скупілі мы віну. Я пагукаў братоў маіх, сясцёр. Яны прыйшлі і развялі касцёр, але не для вайны, а для цяпла. Бо холад быў, і сцюжа лютавала. Айчыны не было. Радні не стала. І вены ўскрыў я. Кроў цякла, цякла па ўсёй зямлі да самага крайка. І поўнілася чырванню рака Крыўлянка, што праз Крэва працякала і ў неба за крайком зямлі плыла, але айчыну неба не вяртала. Або крыві маёй было замала, ці самагубнай кроў моя была. Ці самагубнай кроў моя была, або крыві маёй было замала. Рака жыцця мялела, астывала між вечных берагоў добра і зла. І я, хоць пульсавала кроў жыла, ужо не адчуваў цяпла жывога, а толькі боль парэзу нажавога і страх сыходу. І майго чала крануўся нехта. Прыйдзе дапамога, ты патрывай. І я трываў, як мог. Хто гэта быў? Айчына, маці, Бог. А калі Бог, дык абяцанне Бога ці спраўдзілася ўжо, ці не яшчэ? Неведама. Рака яшчэ цячэ. Яшчэ цячэ рака ў ваўчыны лог. Жыццё і смерць стаяць на раздарожжы. Наўрад ці нас звядзе са свету Бог, але саміх сябе мы звесці можам. Ці звесці Бога, што страшней яшчэ. Але пакуль ён тут, святло і цемру тчэ, і нашы лёсы, вунь ягоны след каля гумна, дзе яслі, дзе ў парозе калыска, у якой сабраў ён свет, растрэсены, як сена пры дарозе. Паклаў ён свет пад белым абрусом каляднага стала, святочны дом за абразом аплаткі зёлак вехаць, за вокнамі марозны рып саней, цямнее дзень, а зорка ўсё ясней і ўсё відней, куды ісці і ехаць, калі спакусы нам не засцяць зрок, ці праз гардэчу не мутнее розум, і мы ідзем не на святло, на змрок. Як хрумстка пахне снегам і марозам, Бог нарадзіўся, звон над храмам гуд, і крэўным словам славіць крэўскі люд яго з'яўленне і чакае цуду, бо там, дзе Бог, там мусіць быць і цуд. І я малюся. Божа, калі тут маёй не стане мовай, з ёю люду, няхай не ў я ў тым вінаватым буду, няхай за гвалт у роднай старане смяротны грэх паляжа не на мне, хоць ён і цісне сэрца мне з-пад спуду, і я віны пазбыцца не магу прад маці, прад айчынаю ў даўгу сплаціць, які ніхто, апроч мяне, не можа. Ды ўжо атрамант. Сцёк з майго пяра. І калі скажаш ты, што мне пора, гукну гару, пагрукаю ў падножжа: «Прымі мяне, Ярылава гара!» І супакой у крэве мяне, Божа. Вось гэтая ластаўка даляціць да Бога, а з Богам і мы дабярэмся туды, куды клічуць нас нашы душы і нашы сэрцы. Усё, дзякуй.